А мне у інста пачала падсоўваць донарства спермы рэкламу. Я такі, што за фігня? Я ніколі такога нават блізка такога не гугліў, нічога не глядзеў, яны просто такі: чувак, трэба, на. Регулярно уже некалькі дзён гартаю, у меня там чу-чу-чу. Не хотите это само нацедить майонезу? Не хотите, як хотите. Ну, што яшчэ такое цікавае? Пачалі вось літаральна учора глядзець серыял Forever. Ёсць некалькі серыялаў з такой назвай. Пра судмедэксперта, які патолаганатама, які не мог загінуць, там нешта там пад мастом у вадзе кожны раз з'яўляўся. Я яго глядзеў, божах, якога ён года кажаш? 14. Мне здаецца, я яго 14-м глядзеў. Я памятаю, што мы у майго сябра яму дасталася, у яго памерла прабабка, і яму дасталася ў цэнтры Магілёва такая сталінская кватэра з 3-метровымі, ну тут такая вельмі буйная, то яе вельмі шмат паветра просто, ведаеш, адчуваецца, і ўсё ў пылі. Вось, і мы ў гэтай кватэры, ён набыў сабе на гэтым у растэрміноўку тэлевізар, і мы ўсё сядзелі, глядзелі на ім серыялы, таму што першае месца, дзе мы пачалі тусіць. Вось, я адным з першых серыялаў быў вось гэты Forever. Ну, файны, нам вельмі спадабаўся. Вось мы 2 першыя серыі паглядзелі. Яшчэ добра, што там не 25 сезонаў, а толькі 1. Я вот не памятаю толькі, ці скончаны ён. Там ці не сканчаецца ён на кліфхенгеры. Пляваць, слухай. Пакуль глядзіш, атрымліваеш задавальненнем, усё ок. Ну, другога сезона няма. Ну, то бок усё. Закрылі праз тое, што яго не вельмі высокія рэйтынгі былі. Ах, гэта дзіўна. Дзіўна, таму што яно... Ну, ведаеш, гэта вось ёсць гэтай Firefly серыял. Фантастычны. Firefly? Светлячок атрымліваецца ён. Firefly. Ну, тады не буду распавядаць. Ёсць таксама культавы серыял, які закрылі пасля першага сезону. Ён там праз 15 год яму даснялі паўнавартасны фільм, які сканчаў сюжэт, і там усіх забілі ў выніку. І вось усе, там яго колькі ўжо год 20 прайшло, як яго закрылі, і да сіх з'яўляюцца шуткі, што яго могуць аднавіць. Лёша, я так чакаю працягу Константина ці Константына з Кіану Ривзом? Кіану Ривзом у галоўнай ролі. Ну там жа скончаны цалкам сюжэт. Я чуў, што будзе працяг. Гэта працяг дагэтуль, ведаеш, усё на ўзроўні чутак. Тое самае, як з фільмом «Хэнкок». Я яго, дарэчы, не глядзеў. Я яго памятаю. Я памятаю, што ён просто з Уиллом Смітом. Сміт яго клічыць. Уилл Сміт там у галоўнай ролі. Ось, і пра гэтага, пра супергероя. Так. Такой супергерой, які антыгерой. Распиздос. Так. І вось тое самае, мы на ўзроўні чутак, што будзе працяг, бо першы фільм быццам бы даволі паспяховы быў, і яго цалкам можна і сёння пераглядзець. Дарэчы, яго няма на беларускай мове. Шкада. Гэта шкада. Яшчэ вось, калі мы ўжо загаварылі пра чаго няма на беларускай мове, я то бы загаварыў. Мы сядзім такі, у нас ёсць чат са зніжкай. Я такі, а плістачка такая. Давайте перакладём і агучым «Не глядзі да гары, не глядзі ўверх». Don't look up. З Кіану Ривзом, з Леонардо Ді Капріо таксама. З кожным годам гэты фільм становіцца ўсё актуальней і актуальней. Жаль. Так што цалкам магчыма. Я не ведаю, ці дабяромся мы да яго або не, але магчыма, гэта невялічкі анонсік будзе.
хочу. Я гэта сидзеў стаяў на офісе, рабіў сабе каву і ў гэты момант втыкаў. Ёсць у мяне такое, што я ж выдаліў сабе соцсеткі і змест таго, каб заліпаць у соцсеткі, заліпаю ці ў коміксы, ці ў мяне ў Apple Booksах просто да халеры усяляка рознага. Там нейкія расказы, нейкія кнігі і гэтак далей. І сярод іх я знайшоў 1984. Вось, і як ведаеш, ты просто бывае такое, што калі ты чытаў кнігу, то можаш яе адкрыць просто з рандомнага месца і пачаць чытаць. Вось. Я чытаў 1984 і пакуль рабілася кава вось гэтыя 3 хвіліны. І думаў, што як жа будзе прышпільна потым сваім дзецям распавесці, што мы літаральна ў гэтым жылі, што мы гэта ўспрымалі як антиутопію, як тое, ад чаго чалавецтва пазбавілася, і цяпер мы вось зноў такі да гэтага просто, здаецца, вельмі натуральна да гэтага вярнуліся. Зрабілі, не памятаю, Netflix ці не Netflix, экранізацыю «Уладар мух». Так, зрабілі. Кажуць, што крутое. І я бы паглядзеў, але мне цяжкавата будзе, ведаеш, псіхалагічна ўспрымаць вось тое, што там адбываецца. Бо там тупа паралелі з тым, што сёння вакол нас. І я такі, мне няёмка будзе. Мне будзе не вельмі. Я лепей што-нибудь тупенькае пагляджу. Такі эскапізм. Вось «Уладар мух» гэта не кепская ідэя. Сёння, здаецца, затэсцірую. Мы, можа быць, і паглядзім, но ўжо гэта, ведаеш, можа быць, пасля. У мяне вот такі вось спіс на прагляд. І сярод гэтага спіса ёсць «Менталіст». 8 сезонаў па 40 хвілін кожная серыя. Там 30 насамрэч. Там іх просто дохера насамрэч у адным сезоне. Я такі, не знаю, я не хочу. Клёвы, дарэчы, серык яшчэ «Норсмен». Як там, я не ведаю, як яны там на расійскай пераклалі. Гэта пра вікінгаў. Гэта такі камедыйны серыял, крышачку парадыйны, карацей, сцёб над эпохай вікінгаў. Можна паглядзець. Там гумар не той, каб супер-пупер, але расслабіцца што-небудзь для сябе там. Смешнае знайсці можна, прабачце, я яшчэ. Нехер падымацца о 7 раніцы. Я сабе кажу. Всем прывітанне, гэта першы гікаўскі гэта падкаст, у якім я, падпісаны як Александр Наступны, але насамрэч мяне клічуць Алексей, займаюся разам з іншым чалавекам, які падпісаны вож падступны таксама Алексеем, тым, што мы абмяркоўваем усяляка розна гікаўскае, а час ад часу і не вельмі розна гікаўскае, а ў апошні час увогуле даволі шмат пра усяляка рознамоўнае, але мы звяртаемся да каранёў, і тут мы для таго, каб абмеркаваць падзеі, якія адбыліся, здаецца, за апошні, мабыць, месяц, а можа, крыху меней. Вось, прывітанне. Мы з тобой будзем рабіць выгляд, нібыта мы з тобой не сядзелі, не размаўлялі да гэтага ўвесь час. Вітаю. Элітарная, ахуенная частка для патрыёна па спасылачкі снізу. Калі ласачка, далучайцеся, падтрымлівайце. Што ў нас здарылася, чаму мы пакутуем, якія былі апошнія 2 тыдні, што паглядзець, прычым тут «Уладар мух». Вось, калі ласка, усё туда. Усё туды. Так, калі хочаце паслухаць, як мяне ўсё задзяўбло, то подписывайтесь, ваши 3 евро пойдут мне на валер'янку. Або на нешта больш мацнейшае. Тут, здаецца, зараз палова света разам з табою гэтую валер'янку будуць піць, таму што ўсё, што адбываецца, першы гікаўскі гэта просто хроніка нейкага вар'яцтва, якое адбываецца з поп-культурным сусветам. Мы просто з выпуска у выпуск просто такі куды мы нясемся. Што больш за ўсё цябе вар'юе альбо раз'юшыла за апошні час?
Блямба, ну я не магу сказаць, што вось гэта самае такое, што мяне раз'юшыла, просто хутчэй буду казаць пра тое, што прыходзіць у галаву першым. Вось, гэта тое, што учора увечары ну, тыпу, даволі нечакана, даволі громка, гучна з'явіліся навіны пра тое, што Філ Спенсер сыходзіць з пасады кіраўніка пад падзелу Xbox, Microsoft Gaming, як ён называецца, і яго замяняе жанчына, якую клічуць Аша Шарма. Гэта цяперашняя прэзідэнтка Microsoft Core AI. Гэта павінна вам пра штосьці казаць. Гэта чалавек, які кіраваў Copilot, гэта, ну, тыпу, бізнес накірункам Copilot, а не яго распрацоўкай. І гэта, кароче, мяне раз'юшчыла тое, што сервіс, які, ну, не толькі сервіс, а кансоль, вядома, якая мне падабалася, якая была зручная мне, ну, тыпу, все, я яе для сябе афіцыйна пахаваў, магу сказаць так. Я яе прадаваць не буду, я на ёй усё яшчэ буду гуляць, але наступная кансоль, якую я буду браць, гэта будзе дакладна не Xbox. Пачакай, там же яшчэ казалі, што Xbox быў, ёсць і будзе. Яны не збіраюцца адмаўляцца ад працы над кансолямі. Чаму хаваць? Так. Таму што яны для сябе стратэгічна бачаць Xbox як сервіс цяпер. Што гэта адзначае, гэта ўжо іншае пытанне. Тыпу, вось яны кажуць, што Xbox павінен прысутнічаць тыпу на кожнай платформе. Што на Xbox будзе Steam. Навошта, як яны будуць канкураваць, гэта не зусім зразумела. Яны кажуць, што Xbox павінен быць на мабілках. Яны кажуць, што Xbox павінен быць у воблаке і гэтак далей, і гэтак далей. То бок гэта экасістэма, у якой мы выпускаем гульню, яна з'яўляецца нібыта вось ва ўсіх местах, але пры гэтым яны нібыта заплюшчваюць вочы на тое, што гульцы не гуляюць у гэтыя гульні. Дакладнее то, што у іх ад года к году колькасць проданых гульняў на пляцоўцы яна скарачаецца, у іх нібыта растуць подписчики на геймпасе, хаця там не сказано, што гэта дакладны геймпас Ultimate, гэта стандартны геймпас, колькі там у геймпасе людзей з PC і гэтак далей, і гэтак далей. І колькі ўвогуле гэты геймпас прыносіць грошай, таму што хутчэй за ўсё ён глыбока убытачны. Вось. Лёш, трындзець не мяшкі варочаць, як той казаў. Побачым, што з гэта... Я таксама, ты мне вот это нагаварыў, з тым разам з Xbox, ну, карці, ніхера, гэта sounds good, doesn't work, як на мяне пакуль, што ні халера не зразумела. Па афіцыйнай версіі мы можам геймпасам я карыстаўся, так, але я ім карыстаўся на кампе, у мяне няма Xboxу. Вось, я карыстаўся геймпасам на кампе і быў цалкам задаволены, пакуль яны не паднялі кошты. Я такі, ну, за гэты кошт я магу, тыпу, купіць сабе гульню і буду яе яшчэ задрочваць там паўгады і не плаціць. А я набываю ўсё яшчэ у гэтым месяцы. Ну вось, ты набываеш, а я ўжо даўным-даўно нічога не набываў. У мяне зараз вісіць KCD, я даў сабе слова, я не буду набываць ніякія гульні сабе, пакуль я не прайду гэта KCD, бо яны у мяне просто, ведаеш, накапліваюцца, у мяне няма часу іх гуляць. Таксама ж сыходзіць не толькі ён, таксама ж там Сара Бонд пайшла. Ну, Сара Бонд увогуле выглядае так, нібыта на яе павесілі вось усю херню, якая, тыпу... Давай так, яна была прэзідэнткай Xbox, яна курыравала бізнес-стратэгію, партнёрствы, развіццё экасістэмы. Яна, гэта адзін з тых людзей, якая прасоўвала ідэю таго, што Xbox гэта сервіс, а не толькі кансоль, то бок гэта геймпас, воблака і крос-платформа. І яна працавала з выхадам гульняў Xbox на іншыя платформы з пашырэннем рынкаў. І мы, давай так, чым запомнілася вось гэта? Яна стала адной з такіх самых бачных жанчын менеджерак гульнявай індустрыі, гэта сапраўды так. Добры менеджер ці недобры менеджер, мы гэта ўжо апусцім, але яна дакладна як менеджерка запомнілася.
Яна прасунула мультыплатформеннасць, то бок гэта адмова Xbox ад эксклюзіваў. Вось, і ўнутры кампаніі яна лічылася чалавекам, які штурхаў у бок AI і сервіснай мадэлі. То бок прыход на дадзены момант новай кіраўніцы з якраз такі AI падпадзела, яна даволі зразумела, бачна вось у гэтым выглядзе. Што яны прапануюць на дадзены момант? Яны разрадзіліся 4 лістамі наконт таго, што будзе з будучыні Xbox'ам. Гэта можна проста апісаць 3 сказамі. Гэта, па-першае, яны кажуць, што яны хочуць рабіць выдатныя гульні, далей інвеставаць у знакавыя франшызы, падтрымліваць новыя ідэі. Ва што мы не верым, ні кропелькі, таму што мы бачым, колькі грунту было закладзена. Ну, тут трэба яшчэ пра саму асобу Філа Спенсера, здаецца, пагаварыць зараз. Другое, зрабіць Xbox зноў вялікім, вось гэта цытата, зрабіць Xbox зноў вялікім. Make Xbox great again. Так, дакладна. Але яна дадае, што хутчэй як бренд, а не як кансоль. То бок, вось мы пра гэта і ўжо размаўлялі. ПК, мабілачкі, воблака і гэтак далей, і гэтак далей. І ацэнсаваць геймінг і вярнуць дух бунтарства. Што гэта азначае насамрэч? Бо Шарма яна абяцае, што яны не будуць даіць франшызы, запаўняць там экасістэму шыі смеццём і гульні будуць тыпу мастацтвам. Хаця даволі складана чуць гэта ад чалавека, які ўвогуле ўсё жыццё не працаваў з гульнямі. Гэта гучыць для мяне як мы за ўсё добрае супраць усяго дрэннага. Давайте рухацца ў гэтым накірунку. А то, што яна сышла, ведаеш, мне у маёй канторы была падобная сітуацыя, калі адзін там стопаў сышоў, і наступны, які мусіў пераняць там усе яго абавязкі, такі: я манаў, я лепей звольнюся, чым буду гэта гаўно ўсё разграбаць сам. Карацей, ну, просто такі флешбекі невялікія, вельмі падобна. Мог сабе дазволіць. Ну, нашу, ну, вольныя людзі, слухай, карту пабыту не трэба атрымоўваць. Я вось у сябе зараз на кампе на віндзе запусціў Xbox, боже, як ён называецца? Ну, Xbox, карацей. Аплікацыю Xbox. Программу давай, біражым, да, карані роднай мовы біражым. І ў мяне падцягнуліся гульні, які ў мяне усталяваны ў Steam. То бок я магу з Xbox запускаць, з гэтай праграмы запускаць гульні, які ў мяне ў Steam. Можа быць, яны гэта мелі. Ты ў гэты момант павінен зарабіць вось так: яшчэ адзін лаунчер! Ну так, слухай, у мяне быў неяк перыяд, у мяне стаялі, напэўна, усе ланчеры. Blizzard стаяў, Epic Game Store, Steam, потым EA Games лаунчер, нават Ubisoft Connect, нават у Wargaming ёсць свой уласны лаунчер. Так, ёсць. Я такі, блин, это ж колькі гігабайт просто вы забіраеце тым гаўном. War Thunder, я ведаю, яшчэ такая гульня, там таксама свой лаунчер. Сам Філ Спенсер прапрацаваў у Microsoft 38 гадоў, на секундачку. 12 з іх ён быў кіраўніком Xbox'a, і чымсьці ён дакладна запомніцца. Давай вось спачатку і да апошняга. Чым нам з табой запомніцца Філ Спенсер? Ён прыйшоў у Xbox у той момант, калі ўсё было вельмі кепска з Xbox One, калі памятаеш TV і ўсё астатняе гэта. Запомніўся як чалавек, які запусціў Game Pass, зрабіў Game Pass адной з базавых патрэб экасістэмы Xbox, але пры гэтым не смог зрабіць яго, няма, канешне, адкрытых даных аб тым, што Game Pass цалкам убытачны і не прыносіць ніякіх грошай, але хутчэй за ўсё гэта так, і выглядае гэта нібыта так. І
Гэта першае. Па-другое, ён запомніўся як чалавек, пад кіраўніцтвам якога Microsoft набывала вельмі буйныя гульнявыя студыі. Вельмі буйныя. Покупка Activision Blizzard, покупка Obsidian, што яшчэ можна сходу прыгадаць? Bethesda, увесь Zenimax Studio. Гэта глыбы, гэта фундамент гульнявай індустрыі на той момант. Подмурок. Ну. Так, і фішка ў тым, што запомніцца для мяне асабліва ён як чалавек, які вельмі шмат абяцаў, і пры гэтым гэтыя абяцанні ніколі не канвертаваліся ў што-небудзь. Гульні былі анансаваныя, шмат з іх нібыта распрацоўваецца на дадзены момант, Філ Спенсер сыходзіць з кампаніі, гульні да сіх не выпушчаныя. Вось там, можа, 2 ці 3 дні таму з'явілася чарговае паведамленне аб тым, што The Elder Scrolls 6 распрацоўваецца, ён будзе нібыта базавацца на тым, што лічыцца класічным у гульнях The Elder Scrolls і гэтак далей. Колькі гадоў мы гэта ўжо чуем. Слухай, ну, з іншага боку, ён не трымаецца за ўладу пальцамі. Ну, слухай, пасля гэта 12 годаў, это колькі? 3 срока? Ці 2 па 6? Ну, што сказаць? Не знаю. Меня вось сур'ёзна, у меня ніякіх... Я пабачыў гэтую навіну, такі, ну ок. Незамянімых няма. Што-небудзь, што сюды прыдумаюць, пляваць абсолютно. Ну, я ввогуле не лічу яго незамянімым. Для мяне Філ Спенсер запомніцца як чалавек, які прыйшоў адраджаць Xbox як кансоль, але пахаваў яе як кансоль. Канцаткова. Вось, то бок, сервіс, ну да, окей. Насамрэч, Xbox зараз сервіс. Добры ці не добры, іншае пытанне. Геймпас таксама зараз сервіс. Збольшага дасіх, збольшага добры. Які нават па такім кошце, ну, хаця не, ўжо здаецца нават, ўжо той кошт, калі ён вельмі балючы, а там сапраўды не так шмат прышпільнага можна атрымаць. Лёша, адзінае, што я не бачу, а куды ён сыходзіць? Ён нікуды не сыходзіць, ён сыходзіць на пенсію. Яму выплацяць вельмі шмат грошай, яму паціснуць руку і скажуць усё заебок. І пойдзе ён застанецца на пэўны час як кансультант, а пасля гэтага канцаткова сыдзе. Ну, слухай, ён працаваў 38 год у Microsoft. Мне здаецца, у яго будзе вельмі жирная, вельмі такая моцная грашовая пенсія. Ну, чувак папрацаваў, глядзі, мужик папрацаваў, мужик мае права адпачыць. Чакаем навіну пра набыццё чарговай яхты. Ну вось, да гэтага так. Будзе таксама. Valve таксама не вельмі моцна распрацоўвае гульні, ці што. У іх таксама з гэтым усё. Усе знаходзяцца ў стагнацыі на дадзены момант. Як там з тым машына? Можам пра гэта і паразмаўляць. Ці чуў ты што-небудзь пра тым машыну, бо я абсалютна ні халеры. Як у сваёй бурбалцы ведаеш то, што для мяне далятае, то вось я і ведаю, але пра тым машыну я чуў толькі, ну вось ад цябе, ад першага гікаўскага навіны, і ўсё, больш нічога. Што са тым машыны на дадзены... Глядзі, анансавана была не толькі з тым машына. Былі анансаваны Steam Frame акуляры, была анансавана Steam Controller і была анансавана Steam машына. Калі ты памятаеш, адразу пасля таго, як яна была анансавана, на гэтым жа тыдні пачаўся крызіс памяці. Кошты паляцелі ўверх, і Valve так і не анансавала свой кошт, кошты нельга же казаць. Кошт на Steam машин не быў анансаваны, также не быў анансаваны ні на Steam Frame, ні на Steam Controller.
Што зараз яны выйшлі, яны адказалі на некаторыя пытанні ў хваля, а адказаў не хваля. Таму вось што мы маем на дадзены момант, калі вось выкінуць нахуй увесь піар-булшыт, які звычайна дадаецца ў прэс-рэлізы. Графікі паставак Steam Frame і Steam машын яны на дадзены момант цалкам перагледжаны праз дэфіцыт памяці. І не толькі праз дэфіцыт памяці, таму што ўжо пачаўся дэфіцыт іншых кампанентаў, ўжо не хватае проста звычайных SSD-шнікаў, не хватае HDD-шнікаў, не хватае некаторых проста мікракантролераў, таму што казалася б праз тое, што адбываецца на рынке, зараз некаторую спажывецкую электроніку нельга выпускаць, там, напрыклад, ёсць голад да чыпаў, якія ўсталёўваюцца ў машыны, напрыклад. Па ўнутраных тэстах Valve шмат гульняў на Steam машыне яны ідуць у 4К 60 FPS, але пры гэтым з уключаным FSR. Частка праектаў будзе запускацца ў 1080p або з паніжаным FPS, але таксама з апскейлам. Што нам гэта кажа? Гэта кажа, што у вось дадзенай сітуацыі Steam машын можа апынуцца у такім выглядзе, што калі яны зараз яе не зарэлізяць, пройдзе, напрыклад, паўгады, яна можа проста даволі моцна за гэты час састарэць. Як гэта, напрыклад, здарылася са Steam Deck'ам, яна прадаецца як актуальная кансоль, але пры гэтым большасць гульняў, якія зараз ёсць, ну, там запускаць іх, гэта займацца нейкай абскуршчынай. Я ведаю, што зараз з'явяцца некалькі людзей, якія мне скажуць, што та у нас зараз, паглядзі, я вось Kingdom Come Deliverance 2 з апошнім патчам запускаю у 1080p 240 fps на мінімальных наладах. Вось, але ўсё нашмат больш складаней, нібыта чым навей гульня, тым больш вы павінны прасядзець у канфігах і праебацца з тым, каб яе правільна запусціць на Steam машыне. Плюс наверх яшчэ няма нідзе ніякай. Я ці што не хейт. Steam гэтыя, боже мой. Steam Deck. Steam Deck, ён ахуенны як прылада, асабліва калі вам падабаюцца Linux і падабаецца пердоліцца, божухна, гэта найлепшае, што вы можаце сабе дазволіць. Але апошнія праекты даволі складаненька. Можаце просто пагугліць, як апошнія праекты там выглядаюць і што запускаецца і як запускаецца менавіта. Міні-ПК можна будзе замяняць SSD і RAM. То бок, калі знойдзеце, можаце паставіць. Калі. Я разумею, канешне, што гэта было разлічана яшчэ на той момант, калі рама хапала на ўсіх, а яна не прадавалася па кошту ныркі. Таму вось яно неяк так. Наконт былі шмат навінаў, яны казалі пра тое, што ў іх там будзе фавіральны рэндерынг, акрамя яго з'явіцца і фавіральная трансляцыйная зона, куды глядзіць карыстальнік, будзе толькі рэндерыцца выразней, а вакол яно будзе рэндерыцца з крыху меншым бітрэйтам. Саму гарнітуру можна будзе выкарыстоўваць разам з акулярамі без дадатковых налад, якія Valve ўжо тэставала. Вось. І вось, ну, неяк яны кажуць, што вось яны над гэтым працуюць, але дакладных дат, калі яно выйдзе, няма. Таму гэта рэвалюцыя пакуль адкладваецца. Некі праклён ад Valve. І яшчэ цягнецца з Half-Life 3. Усе спадзяюцца, вось далі ўжо нейкі, ведаеш, ўжо канкрэтыку далі. Valve інжынерная кампанія, якая робіць усё не хутка. Ну гэта не ад іх залежыць. Слухай, ну вось реально гэта вось калі які б у цябе не быў выдатны план, заўсёды ёсць нейкія абставіны, якія могуць проста такія, да нам пахеру на твае планы. Так а цікава, што ім рабіць-то зараз. Вось у іх ёсць пэўная колькасць Steam машын, якая ўжо хутчэй за ўсё ляжыць на складах. Іх трэба прадаваць. А яны растуць у кошце кожны дзень, і пры гэтым на іх зніжаецца попыт. Я не ведаю. То бок ці то іх скідаваць па
больш Сабе кошце. нізкім кошце ці можа нават і меней чым сабекошт. Хочацца нагадаць, што шмат кансоляў, якіх прадаваліся ніжэй за сабе, там Nintendo Switch першы прадаваўся ніжэй за сабекошт. Вось упершыню за там апошнія некалькі пакаленняў так атрымалася, што кансолі сталі на фінале свайго існавання каштаваць даражэй, нібыта чым яны каштавалі на старце. Але хочацца нагадаць, што у пэўны момант за 149 еўра можна было набыць Nintendo Switch Lite цалкам новую ў краме разам з Зельдай якой-небудзь умоўнай. Вось, яны зараблялі з гулень. І зарабляюць. Ну так. Дарэчы, у Nintendo Switch там усё больш-менш нарм. Яны атрапартавалі, што ў іх пасля Новага году знізілася попыт у Азіі, у краінах Азіі, але пры гэтым яны там усё роўна прадаюцца мільённымі тыражамі і гэтак далее. То бок у іх атрымалася пабудаваць больш-менш зразумелую інфраструктуру. Галоўнае, што каб гэта не ператварылася ў тое, як запускалася гэта PS Vita. Яна таксама запускалася больш-менш нармальна, але потым гэта ператварылася ў тое, што ў кансолі тупа няма гулень. Ой, іх такія класныя дыскі такія. Памятаеш? Так, UMD. UMD гэта называлася. У мяне на гэтых UMD былі і фільмы, і гульні, і музыка, чаго толькі не было. Так, там ще і фільми можна було записувати. Так. Ой, прикольна штука. Шчыра, я не ведаю. Блін, я быў бы я на месцы менеджераў тамашніх, я б такі пу-пу-пу, і што нам рабіць? Ну, у Valve, як у Microsoft, ёсць чыт-код на грошы. Слухай, ёсць ідэя. Яны могуць выпусціць зараз і такія тыпу 600 еўра, забірайце, вось, на. Не, Лёш, хай выпускаюць, але без аператыўкі. Чыста набор зрабі сам. Так, конструктор. Увогуле, хай камплектуючыя дасылаюць, больш як Ікею, інструкцыю збіраць. Потым такі, бляха, тыпу, не даслалі аператыўку. Комплект неполны. Ну, слухай, як мінімум, яны ж зараз могуць зрабіць SteamOS гэта універсальны, зрабіць ISO-образ з SteamOS і проста пачаць яго распаўсюджваць для ўсіх кітайскіх кансоляў, якія толькі выходзяць. Ну, по факту ведаеш, так. Усе гэта анбернікі, вось усё вось гэтае вось. Вось гэтае вось. А што там у багатых гэтага свету? Дайце спачатку самому-то прыгадаць, бо я, шчыра кажучы, я гэта толькі ў шоу-ноутах прачытаў, нешта гэтыя ўсе навінкі прайшлі абсалютна міма мяне, нягледзячы на тое, што ў мяне як бы і iPhone гэта, але гэта, напэўна, адзінае, што мяне цікавіць ад гэтай кампаніі. Але то, што мяне здзівіла, у планах у Apple смарт-акуляры, новыя AirPods са штучным інтэлектам і нейкі разумны кулон. Яны будуць функцыянаваць на базе абноўленай Siri, якую яшчэ ніхто не бачыў, калі што выйшла новая версія iOS 26.4, там абноўленай Siri пакуль няма, не завезлі. Ну, з падтрымкай ад Google, ад Gemini ці Gemini, хто як называе? Лёша, як правильно? Хто так, я таксама не ведаю. Навошта я Gemini кажу. Ну так, навошта там увогуле шыі, каб можна было нармальна камунікаваць з гэтымі прыладамі пры дапамозе голаса і ў рэжыме рэальнага часу. Навошта штучны інтэлект у навушніках, я магу яшчэ сабе патлумачыць, ну, напэўна, каб палепшыць, я не ведаю, там у них жа ёсць уже ў апошніх навушніках функцыя аўтаматычнага перакладу. Можа быць, дзеля гэтай штукі. Але што такое разумны кулон? І нахер ён увогуле патрэбны, і хто будзе на яго вытрачаць грошы, я не магу сабе патлумачыць. Калі што, гэта штосьці кшталту AirTag. AirTag, хто не ведае, гэта такі брелочак, які можна кудысьці нацапіць, і ён табе будзе паказваць месцазнаходжанне гэтай вось рэчы, куды ты яго нацапіў.
там будзе камера, там будзе мікрафон, ну і вядома, само сабой будзе нейкі там шаі асістэнт круціцца. Што яшчэ наконт гэтага... ну ўсё, гэта, у прынцыпе, ўсё пра гэты кулон. Ведаеш, што мне нагадала? Памятаеш, была Рэбі, не памятаю, Rabbit такая One. штука. Вось, якая з такім трэскам правалілася. Не было ніякага попыту на такую рэч, і зараз, па сутнасці, Apple хоча зрабіць тое самае, толькі лепей. Шчыра кажучы, не ведаю. Глядзі, яны ж набывалі кампанію Джоні Айва для таго, каб распрацоўваць вось гэтую прыладу. Яны наконт гэтага кулона. Як я разумею, у гэтым кулоне будзе проста натыкана вельмі шмат датчыкаў, якія збіраюць інфармацыю пра цябе, якія збіраюць інфармацыю вакол цябе. Для гэтага ж, напрыклад, у навушніках AirPods будуць базавацца камеры, але яны будуць вельмі нізкай раздзяляльнай здольнасці, і ў прынцыпе яны будуць толькі для таго, каб разумець, што знаходзіцца вакол цябе. То бок і працаваць і на тое, каб глушыць гук лепей, і на тое, каб аддаць у Siri, а Siri аддала ў Gemini некаторую інфармацыю наконт таго, што знаходзіцца вакол цябе. І акуляры таксама, у іх жа ёсць убудаваная камера, ёсць убудаванае ўсё, то бок яны хутчэй за ўсё хочуць збіраць. Зразумела, што з боку бяспекі гэта цалкам ай-яй-яй, таму што ты аддаеш усе персанальныя даныя пра сябе, чым ты займаешся, чым ты дышыш, куды ты ходзіш і гэтак далей. То бок, ты цалкам будзеш, вось усё, што пра цябе ёсць, будзе вось сыходзіць туды. Лёша, толькі уяві, якія вылічальныя моцнасці трэба мець, каб усю гэтую херню апрацоўваць у рэжыме рэальнага часу. Гэта ашалець проста. Мне страшна. Сёння з'явілася інфармацыя, Марк Гурман пісаў, Apple, яна спадзяецца не толькі на магутнасці Гугла ў гэтым плане, таму што яны ва ўнутраннюю інфраструктуру вельмі шмат убудоўваюць у сябе клауд ад Антропіка. То бок, калі мазгі Siri будуць круціцца у Gemini, то інфраструктура і усялякія вырашэнні для распрацоўкі ў іх на базе клауда зроблены. Таксама даволі дзіўна, як яны наконт гэтага дамовіліся. Здаецца, што Apple збіраецца рабіць... Я вось больш-менш разумею тактыку, якую яны абіраюць. Там акуляры. Ёсць паспяховы прыклад Ray-Ban Meta. Яны хочуць, здаецца, рабіць, як гэта заўжды робіць Apple. Яны робяць крыху больш зразумелы дызайн, крыху больш, ведаеш, пасыпаць маленечкімі інавацыямі у юзабіліці для таго, каб гэтым было больш-менш зручна карыстацца і паспрабаваць выпусціць на рынок. Галоўнае, каб не атрымалася, як з іх VR-шлемам. А памятаеце, было такое? Самае прикольнае, што яго ж цалкам раскупілі, то бок першай партыі VR-шлема. І на гэтым як інавацыі гэта глядзелі. Так. Але яны ж не пачалі працягваць. Не працягнулі выпуск. Увогуле, мне здаецца, яны забілі на гэта. Таму што VR гэта агулам такая рэч для вельмі аматараў. Для вельмі аматараў гэта было вельмі нязручна. Быў кароткі час працы ад акумулятара, яны здаровыя, яны цяжкія. Ты выглядаеш як нейкі додзік, калі ты ідзеш па вуліцы вось у гэтым шлеме. Не ведаю. З майго пункту гледжання акуляры нашмат лепей. З майго пункту гледжання трэба было, канешне, ісці ў дапоўненую рэальнасць. Так. Слухай, у Гомзіка, падкаста без узгаднення Гомзіка, ён расказваў пра свае вось гэтыя акуляры. Там жа, па сутнасці, проста невялікія маніторы убудаваныя ў шкло, і ты можаш проста глядзець, як бы карыстацца акулярамі, але пры гэтым ты будзеш глядзець тое, што ў цябе адбываецца там на экране камп'ютара або на тэлефоне.
І гэта мега прикольны экспірыенс, я паспрабаваў, мне спадабалася. Забаўная штука. То бок, як дапоўненая рэальнасць, калі там будзе ўвогуле больш інтэрактыўнасці, а не толькі, ведаеш, нейкі як праектор, то гэта ок. Увогуле ж ідэя Apple стварыць такога дапаможніка побач з чалавекам, які будзе, ну, заўсёды. То бок, знаходзіцца 24/7. Ну так. Убудаваць шаі нават у лыжку, якую ты будзеш купляць, і каб яна счытвала інфармацыю, што ты ясі. І прадаваць за 299,99 плюс НДС. Ну, ўсё традыцыях Apple. Мяне і гэта сама, Лёш, я недавно запускаў рэкламу, зараз адыду крышачку ад тэмы, недавно запускаў рэкламу, ну, просто бустануць ролик, Reels у інсце. Я крышачку ахірэў ад прагнасці Apple. Яны там ледзь не 30% бяруць просто за тое, каб ты мог запусціць гэту рэкламу у аплікацыі Інстаграма. Ну, магчыма. Ну, я просто скасаваў, зайшоў праз браузер інсту, і там не было гэтага. Ці што Apple бере камісію 30% з усяго, што праходзіць праз іх пляцоўку. Вось неважна, што у іх ёсць дамоўленасці, напрыклад, у Spotify гэта не так, але гэта хутчэй выключэнне. Такіх дамоўленасцей тыпу на пальцах адной рукі. 30, гэта так. Пиздец. Пры гэтым на Гугле, на Андроіде, то бок няма такой херні. Ты можаш просто зайсці ў Instagram і запусціць рэкламу, і ты заплаціш толькі за рэкламу. А калі ты карыстаешся айфоном, то, калі ласка, плаці яшчэ і нам. Я не разумею, чаму. Ну, тыпу, за які сервіс ты можаш плаціць больш? Табе ж Apple у гэтым выпадку не робіць абсалютна нічога. Гэта, ну, вось... Ну, гэта адна з прычын, чаму з імі судзіліся Epic Games. Гаўнаеды, скажам так. Яны распрацавалі інфраструктуру і дзяруць яе грошы. Да якую інфраструктуру яны распрацавалі? Ну, тут плацёжную сістэму яны прывязалі. App Store яны распрацавалі, і як бы усе аплікацыі, якія размяшчаюцца ў App Store, яны павінны плаціць камісію за любыя грошы, якія праз іх праходзяць, і ўсё. Ну і у канечным выніку гэта ўсё адбываецца на карыстальніках. Вядома. Малайцы. Ну, мы тут толькі за тым, каб з нас зараблялі грошы. З нас зараблялі грошы, ну так. Нарадзіўся, крыху пацярпеў і памёр. Пажадана яшчэ да пенсіі, каб табе ніхто нічога не вяртаў. Да сумных навін. Давай перайдзем з табой да сумных навін. Дональд Трамп. Мне здаецца, усе навіны пра Дональда, бо тое, што тычыцца Дональда Трампа, хоць крышачку, гэта, ведаеш, піша нейкая вельмі дрэнная нейрасетка. Ёй далі заданне просто ствараць нейкую шуміху вакол гэтага персонажа. І просто пахуярыць пра яго анекдоты. І просто хераж, ведаеш, мне ёсць гэта такое кола фортуны, і я яго так круціць, так, і просто дротчикамі так кідаю. Што сёння выдаў Дональд Трамп? Што сёння мы пусцім у прэсу? Так, тарыфы былі, так, гэта, ксенафобія была, гэта было. О! Давайте сёння пра іншапланетнікаў, карацей, запусцім навіну. Давайте. Дональд Трамп заявіў, што даручыў пачаць працэс рассакрэчвання дзяржаўных матэрыялаў. Дзяржаўныя матэрыялы трэба рассакрэчваць, ну, ладно, звязаных з іншапланетнай і пазаземнай формай жыцця, так званых нераспазнанных лятальных аб'ектаў. Моцна. Мне здаецца, што просто файлы Эпштейна настолькі даебалі Дональда Трампа, што ён ужо кідаецца за чымсьці, тыпу, нападу на Іран. Не.
Уфо. Вось яно прыблізна так выглядае. Ён генерыць шуміху просто каб менш узгадвалі вось гэты вось файлы, і ён такі: новая вайна. Не, Дональд, што вы думаеце наконт вострава Эпштейна? Блядь, я сказал новая вайна, тарыфы, я вам говорю. Ладно, гэта ўсё не працуе. Запускай іншапланетнікаў. Ты верыш у іншапланетную форму жыцця? Ну, бля, гэта ўжо складанасці пачын. Ну, глядзі, у тэорыі іншапланетнае жыццё, яно же вось зусім можа быць не такое, як мы. Вось просто даже разуменне слова розум, яно вось па-іншаму можа ўспрымацца. Ну, то бок, я веру ў тое, што нейкі розум можа існаваць, ну, тыпу, па-за межамі зямлі, але не тое, каб ён існаваў, блізка, яму была да нас нейкая справа, што мы калі-небудзь увогуле з ім сустыкнёмся хоць неяк. Карацей, деда плюшчыць. Карацей, не веру я. Деда ведаеш, я дапускаю, што гэта ёсць, але вельмі маленькая верагоднасць таго, што менавіта гэты дзед, паехаўшы, валодае гэтай інфармацыяй. Таму, да, піар, хоць і чорны, гэта нашае ўсё. Штосьці дадасі па гэтай... Да, божух, навіна? Я хочу дадаць, што гэта Трамп не можа нічога сказаць, напрыканцы не дадаўшы фразу «Боже, благослови Америку». Таму, мне здаецца, тут ўсё сказано. Давай да больш цікавай навіны. Карыстальнікі патрабуюць ад OpenAI вярнуць мадэль 4O, таму што, прычым, мадэль 4O канчаткова выпілілі з чата GPT на 14 лютага. У дзень усіх закаханых. Вось, шмат хто з карыстальнікаў выкарыстоўваў гэтую нейрасетку, ну, гэтую версію нейрасеткі, таму што лічылася, што яна больш эмпатычная, што яна больш будуе такія персанальныя адносіны з чалавекам. Нават у некаторых момантах гэта ўжо пераходзіла з адносін у плынь вось нейкіх такіх стасункаў, мабыць. Ну, романтычныя стасункі, ўсё правільна. Ну, так. Кароче, яго любілі за эмпатычнасць і за чалавечнасць. Новыя мадэлі, такія як 5.2, яны значна асцярожней ставяцца да роляў і часцей адмаўляюцца падыгрываць у фармаце рамантычных адносін. ChatGPT зараз рыхтуецца да таго, яны даволі шмат казалі пра тое, што яны запускаюць сабе дарослую версію. Калі вы кепска разумееце, што такое дарослая версія для чат-бота, зайдзіце ў Грок і паспрабуйце з ім зараз павірціць. З Грокам можна займацца віртуальным сексам, прычым вельмі брудным, прычым там можа давесці ўсё да крыві, можна перапісвацца аб згвалтаваннях і гэтак далей. Галоўнае, каб Грок разумеў, што усім персанажам, пра якіх ідзе размова, было па 18 год і была актыўная згода на ўсё. Калі ёсць актыўная згода, калі ласка, залаты дождж, усё, што я крычу, просто мы любім. Зайдзіце зараз у Грока, паспрабуйце. Вось, і ChatGPT рыхтуецца да запуска сваёй паўнавартаснай 18+ версіі, дзе яны дазволяць і рамантычныя адносіны, і пазволяць залаты дождж, і вось як гэта было ў той расійскай песні «Насцы мне полны рот мачі і на спіну мне надрачі». Вось, прыблізна такія адносіны з чатам GPT нас хутка чакаюць, таму што кажуць, што усе чакалі ў першай палавіне 2026 гэты мод, але кажуць, што ён з'явіцца ў сакавіку. Паколькі сакавік хутка, чакаем. Вось, прычым у Грока бывае такое, што там же ёсць яшчэ і генератор відарысаў, а мы з табой абмяркоўвалі аператыўную нудзіфікацыю, якая выпадкова адбылася дзякуючы Гроку ў Твітары, то калі вы з ім у актыўную верціце, вы можете папрасіць яго згенераваць відарыс, і калі яго зусім заглючыць, ён гэты відарыс вам яшчэ і аддасі. А там відарысы могуць быць ой-ой-ой. Вось, можна зайсці на які-небудзь імейджборд і паглядзець, дзе вось няма гэтага
Мгм. З Reddit гэта ўсё выдаляецца, а вось Так, дзе-небудзь у інтэрнэце можна знайсці. Усім вельмі моцна раю, паспрабуйце новы экспірыенс у сваім жыцці. Разминайте ручки и спускайте долу. Ты калі-небудзь чытаў порна-расказы у Так. сваім жыцці? Вось Так. гэта вельмі моцна нагадвае. Грок зараз на тым этапе, калі ён можа генераваць проста тонны гэтых порна-расказаў брудных. І там проста вельмі шкада, што я зараз не магу просто зайсці ў грок і зачытаць што-небудзь, ну просто згенерировать зараз. Мгм. Але просто там зайдзіце, паспрабуйце, гэта даступна нават і на бясплатным аккаунце, ці што. Гэта забавна, але гэта ўсё мяне падштурхоўвае да такой думкі, якія большасць людзей ўсё ж такі самотныя, што яны хацелі 14 лютае праводзіць, ну, перапісваяся з, ну, Вельмі рознае жыццё ў людзей бывае, з чувак, вельмі кодам. рознае. Я разумею, але ну вось думка такая ёсць. На жаль. Бывае такое, што гэта ж ты жанаты, але бывае такое, што вось калі ты адзін, на цябе нападае адзінота і просто Так, хочацца застрэліцца. І Я пра гэта і нейрасеткі у гэтым Так. плане яны просто замяняюць вось таго самага хлапца з Тіндера, якога ты знаходзіш за 15 хвілін, ці дзяўчыну. Мгм. Не ведаю, чаму я гэта да жаночай аўдыторыі вырашыў звярнуцца у першага гікаўскага. Вось. Хутчэй дзяўчына, вось, якую ты знаходзіш, з якой ты перапісваешся па рознай хуйні, а тут яшчэ з гэтым можна павірціць. Тут яшчэ з гэтым, ты ж ведаеш, можна пайсці далей і выйсці за межы таго, што гэта вось, ну, напрыклад, можна ўзяць чысці Twitter профайл, падабаецца табе чалавек, выпампаваць адтуль не подсказывай ім. выпампаваць адтуль скрыптом просто усе твіты, захаваць гэтую там у які-небудзь JSON файл, закінуць нейрасеткі, папрасіць прааналізаваць і пастроіць просто чалавечы, як это, ну тыпу асобу чалавечую, якая будзе працаваць унутры нейрасеткі і пачаць з ёй верціць. Гэта ж, ну, літаральна будзе, ну, гэта, канешне, не ты же самы чалавек, які, але ў яго будуць паттерны пісьма, якія вам будуць нагадваць пра гэтага. Блядь, мне здаецца, гэта вельмі не вельмі такое рабіць. Але, ну, не тыпу, подказывай, яны гэта ну, зробяць. гэта ляжыць на паверхні просто ў гэтым праблем. Вось уяві, што ў нас ёсць некая блогерка, якая там здымае тык-ток. Як хутка мы зможам зліць усе яе тык-токі, скарміць іх нейрасеткі і навучыць размаўляць нейрасетку так же, як гэта умоўная блогерка. Хутка. І вось, За гэта мы расплошваемся аператыўкай. І мы хутка з'явімся ў тым, што там я не ведаю, якая-небудзь Джэна Артэга, якая вядомая праз ролі ў Нетфліксе, у Тэлеграме можна будзе набыць бот, дзе можна будзе паверціць з Джэнай Артэгай ці нешта накшталт таго. Гэта гучыць як бізнес-план. Давай не упускаць гэтую магчымасць. Да блокіроўкі такога бізнес-плана засталося 3, 2, 1. Кароч, жахлівая будучыня нас, канешне, чакае. Нас чакае жахлівая будучыня з сінтэтычным порно, дзе мы будзем займацца віртуальным сексам з нашымі чат-ботамі, а потым з'явяцца роботы і нам усім пізда. Матрыцу глядзелі? Мы ў ёй жывём, да? Ну, ладно, пакуль яшчэ не. Ну, мы хутчэй блізімся да гэтага, да кіберпанка. У плане гульня Кіберпанк 2077. У мяне суседзі чамусьці вырашылі дастаць акустычную гітару і нешта пачаць граць на ёй. Я калі што, амаль нічога не чую. Да, не чую. Ну, нормально людзі, вось бачыш, займаюцца карысным, а не падкасты записываюць. Ой, слухай, а я тут таксама крышачку пашарсціў, што тут адбываецца за апошнія 2 тыдні увогуле ў свеце ў плане гучных навін. І мне ведаеш, што Perplexity выдаў? World Human Organization.
Я просто одну навіну тут дохера чаго, боже мой, я згубіў гэту навіну менавіта тады, калі захацеў пра яе расказаць, які ж я малайчына. Зараз. World Human Organization. Новы агляд выпусціў, дзе што... Ніхто б не мог здагадацца, але што ў 4 з 10 выпадкаў раку можна прадухіліць захворванне за кошт, ведаеш чаго? Змены ладу жыцця. То бок, адказ ад курэння, ад алкаголю і сачыць за сваёй вагой. Хто бы мог падумаць? Хто бы мог падумаць, я такі, і вы сур'ёзна, што здаровы лад жыцця памяншае рызыку або верагоднасць імавернасці узнікнення хвароб. Ніколі такога не было, і вось яно зноў. Што у нас па фільмах? Абсалютна нічога не ведаю, калі шчыра. Буду расказваць тое, што ты мне падказаў. Будзе здымацца серыял паводле гульні Baldur's Gate 3. Калі хто не ведае, Baldur's Gate 3 гэта, можна сказаць, ролевая гульня, дзе ты там адыгрываеш? Можна. Окей, добра. 100% можна. Добра, ролевая гульня, якая там супер-пупер папулярная была ў 2024-2025 годзе, я не памятаю, калі дакладна яна выйшла. Я не гуляў і не асуджаю, але падзеі серыяла будуць адбывацца пасля фіналу гульні. Я не ведаю, што за фінал гульні. Хто ведае, напішыце ў каментарыях. Будуць новыя персанажы, будуць знаёмыя героі таксама, якія ўсе вядомыя з гульні, і будзе нешта будзе, карацей. Тое самае чакае... Стоп, гэта тое самае. Прабачце, гэта абрыжаш. Хто у нас шоуранерам? Шоуранер у нас Крейг Мэйзін, калі што, ён здымаў Чэрнобыль ад HBO, не той, які здымалі ў Расіі, вядома, і экранізацыю Last of Us. То бок досвед працы з экранізацыямі гульнявых падзей у яго даволі багаты. Будзе цікава. Я ведаючы сябе, я, напэўна, спачатку пагляджу серыял, а толькі потым, можа быць, і пагуляю. У мяне так заўсёды. Я спачатку паглядзеў Last of Us, а потым набыў сабе яго. І як? Гульня лепей? Я не дапрайшоў, гульня лепей. Мне спадабалася. Калі што, Last of Us першы і другі сезон агучаны на беларускую студыю кавярня. І мной. Крышачку. Вось. Вытворцы або распрацоўнікі арыгінальных гульні заявілі, што яны ніяк не будуць удзельнічаць у экранізацыі сваёй гульні. Ладно, гэта не экранізацыя гульні. Гэта экранізацыя паводле гульні. Не скраў, як гэта заўсёды бывае з ДНД. Тыпу, там вельмі складана зразумець, дзе адаптацыя сканчаецца і пачынаецца ўжо вольны пераказ. Лёша, самае галоўнае пытанне, што там будзе з мядзведзем? Гэта вось адзінае, што я памятаю з Baldur's Gate вельмі добра, што там быў секас з мядзведзем. Так. Сам Крейг Мэйзін, ён жа яшчэ кажа, што ён неверагодны фанат, аматар Baldur's Gate, ён правёў там больш за 1000 гадзін, прайшоў яе на самай высокай складанасці і 15 год вядзе настольныя сесіі па Dungeons and Dragons як майстар, як ты, хто распавядае, таму здаецца. І агулам у чалавека даволі персанальны погляд на расповед усіх гісторый, які з таго, што я глядзеў Last of Us і Чэрнобыль. Чэрнобыль мне вельмі спадабаўся, Last of Us мне спадабаўся першы сезон, другі я так не даглядзеў. Таму для мяне гэта, ведаеш, гэта прыблізна такая ж экранізацыя будзе, як і Fallout. То бок гэта экранізацыя, якая будзе цалкам абмежаваная ад гулень,
Так. Хутчэй за ўсё гэта будзе просто нейкі вольны пераказ і ну добра, калі будзе так, здымаецца для HBO звычайна робяць больш-менш зразумела. Такіх вось адкровенна халтурных праектаў, якія вось у іх здымаюцца просто вось для таго, каб яно здымалася, мне здаецца, у іх такога ў апошні час нават і не выходзіла. Ну, хутчэй за ўсё нешта выходзіла, зараз мяне паправяць, але вось я так вось прыблізна не прыпомню. Поспехаў. Ну, сапраўды можна толькі пажадаць. Толькі поспехаў. Пазычыць толькі поспехаў. Хай робяць, а мы паглядзім. Калі што, Fallout сезоны серыяла Fallout 1 і 2 ёсць у субцітрах. Першы сезон выходзіць у агучцы і ў планах таксама зрабіць агучку другога сезона. А вы кажаце, контента не хапае? Ну, я магу зразумець, якога контенту не хапае. Ну, да боже мой. Хопяць. Я недавно ў трэці натрапіў на тое, што нейкая там дзяўчына такая, вось я адношна нядаўна пачала там цікаві, ну, типу пераходзіць на беларускую мову. Няма кніг па-беларуску. Я такі, чаго, а з гэтым, вядома, небагата, але выбар ёсць. І сучасных, і перакладзеных, і чаго там толькі няма. Ну, мне калісьці адна знаёмая сказала, што ёй не хапае гістарычных відэа на Ютубе. Мне таксама такое пісалі, што чаму я усялякую муць агучваю, давай рабі контент пра гісторыю на беларускай мове. Я такі, які ж ты задрот, калі табе ўжо таго, што ёсць не хапае. Ё-мае, боже мой. Ну, вось. Ну, каму што. Вось містера Біста нядаўна агучылі па-беларуску. Ідзіце, глядзіце. Студыя МРГ. Калі ласка. Ну, ідзіце, падтрымайце збор на Марці Супрім. Так, я не памятаю. Я кожны раз забываю, як яны лакалізавалі назву гэтага фільма, і я наўмысна адкладаю прагляд гэтага фільма, бо я ведаю, што ён будзе па-беларуску. Марці неверагодная, нешта такое. Ну, штось я не ўпэўнены. Я таксама не. Я кажу, я кожны раз чытаю і адразу забываю. Так што вось. Такое вось у нас беларускае жыццё. Дзякуй вялікі за тое, што паслухалі. Дзякуй вялікі за тое, што даслухалі дасюль. Спасылачкі на ўсю херню снізу. Што-небудзь яшчэ хочаш дадаць? Хочу дадаць, што мы записываем гэты падкаст у дзень роднай мовы. Пра гэта мы ўжо расказвалі ў частцы для Патрэона. Каму будзе цікава паслухаць дадатковыя матэрыялы, калі ласка, падпісвайцеся. Кошт ад 3 еўра, по-моему, так? Ад 2,5. Ад 2,5 еўра вы заплаціце, каб паслухаць ныццё 30гадовых скуфаў, як іх усё задрала. Ведаеш, я сумны мужик, і я сумны мужик. Што нам рабіць, калі мы збіраемся разам? Падкаст! Вось, так што так, давайте падтрымліваць сваё, і не толькі ў дзень роднай мовы, а і увогуле. Лайки, рэпосты, каментарыі, усё мы гэта любім, усё чытаем, а потым як пацукі скідваем адно адному і смяёмся. І кекаем. Кекаем. Як можна такое пісаць, ты паглядзі. Ну і так гэта адбываецца. Так што вось, дзякуй, што вы з намі, і да новых